16 у Беларусі прагалоўны на гэты час у аглядзе навінаў. З вами Юлія Лабанова, вітаю. У Беларусі сабраліся 7 тысяч мігрантаў. Пра гэта паведаміла прэсавая служба Лукашэнкі. Паводле інфармацыі польскіх валанцёраў, на мяжы памерла гадавалае дзіця мігрантаў, а ў лагістычным цэнтры, куды цяпер перамясцілася большасць, зафіксавалі першы выпадак каронавіруса. Сёння пачалася вакцынацыя мігрантаў. Адзін з прышчэпкавых пунктаў для мігрантаў адкрылі на пераходзе. Для вакцынацыі арганізуюць стацыянарны медпункт. Бежанцаў будуць вакцынаваць кітайскай прышчэпкай. У ТЛЦ зафіксавалі адзін выпадак каронавіруса. Уцякач шпіталізаваны ў гарадзенскую універсітэцкую клініку. Цяпер у транспартна-лагістычным цэнтры сабралася каля 1500 бежанцаў. Тыя, што засталіся на мяжы, не адмаўляецца ад ідэі трапіць у еўразвяз. За апошнія сотні польскія памежнікі зафіксавалі 501 спробу нелегальнага пераходу мяжы. З Мінску ў Багдад вылецеў першы эвакуацыйны рэйс з мігрантамі. Дамоў цяпер хочуць вярнуцца больш за 400 чалавек, паведамілі ў іракскім міністэрстве замежных справаў. Многія з мігрантаў, які вяртаюцца сёння ў Ірак, гавораць, што ізноў паедуць у Еўропу іншым шляхам. Я еду ў Ірак, я працаваў добра, але пасля гэтага я паеду ў Нямецчыну. Па візе я паеду ў Нямецчыну. Іракскі МЗС узгадняе эвакуацыю з беларускімі ўладамі. Паводле ведамства, ім вядома пра знаходжанне ў Беларусі 571 грамадзяніна Іраку, але палічыць немагчыма з прычыны вялікай працягласці самой мяжы і нежадання асобных мігрантаў вяртацца ў Ірак. Нашыя калегі з расійскамоўнай перадачы «Вот так» у аднайменным YouTube-канале запыталі ў гледачоў іхнага меркавання пра датычнасць Крамля да створанага Лукашэнкам міграцыйнага крызісу. Гэтак 70% апытаных лічаць, што менавіта Владзімір Пуцін дабраславіў праект дастаўкі мігрантаў да межаў еўразвязу, і толькі 2% лічаць, што ідэя належыць Лукашэнку. Спіс палітвязняў паболеў на 5 асобаў. Цяпер у Беларусі 873 палітзняволеныя. З-за крата ўжо ўвесь час даходзяць паведамленні пра невыносныя ўмовы ўтрымання. Баюся, што да суда магу не дацягнуць. Гэтак напісаў у лісце да маці гомельскі валанцёр Ілля Міронаў. Цяпер Іллю трымаюць у гомельскім СІЗА нумар 3. У зняволенні ў яго пагоршылася здароўе. Баюся, што да суда я магу не працягнуць. Спрабую неяк настроівацца, але ўжо праз стан здароўя не чытаць, кніг тут шмат, не тым больш адказваць на лісты, атрымліваю па 7-8 лістоў у дзень, таму перадаваю ўсім неабыякавым людзям ад мяне прывітанне і сардэчнае зычэнне. Спадзяюся, што на зямлі стане яшчэ больш добрых, сумленных, неабыякавых людзей, якія з яшчэ большымі сіламі пачнуць падтрымліваць адно аднаго і ўсіх, хто мае патрэбу ў дапамозе. Я ўсіх вельмі люблю і сумую. Пасля леташніх пратэстаў актывіст гомельскага валанцёрскага руху збіраў звесткі пра затрыманых, інфармаваў іхныя сем'і, дапамагаў перадачамі. Іллю затрымалі 30 верасня, імаверна ў сувязі са спачуваннямі сям'і Андрэя Зельцера, які Ілля выказаў на сваёй старонцы ў Фейсбуку. Што будзе, калі не заплаціць транспартавы падатак? Падаткавікі распавялі пра буйныя штрафы, якія могуць спагнаць з няплатнікаў. У выпадку нявыплаты на працягу года пасля накладання адміністратыўнага спагнання ўласніку аўто будзе пагражаць штраф ад 100 до 200 базавых велічыняў. Пры адмове плаціць штраф могуць арыштаваць маёмасць, найперш аўтамабіль ці абмежаваць выезд з краіны. Таксама сярод захадаў уздзеяння абмежаванне права кіраваць транспартам і наведваць гульневыя установы. Падатак увялі сёлета замест дарожнага збору. З новага года пасля народзінаў, калі з'явіцца дзіця, курцы плануюць развітацца з цыгарэтамі, але потым. Сёння найлепшы для гэтага дзень – міжнародны дзень адмовы ад палення. Паводле даследавання Міністэрства статыстыкі і аналізу Беларусі паляць каля 30% насельніцтва нашай краіны. Сярод мужчынаў курцоў амаль палова, сярод жанчынаў амаль 12%. Калі вы сярод прыхільнікаў пераменаў маеце дадатковы стымул не набываць цыгарэты ў Беларусі. Рэалізацыю цыгаретаў двух з трох беларускіх фабрык, а я маю на ўвазе гарадзенскую дзяржаўную фабрыку Нёмана, таксама прыватную фабрыку Інтэртабака, кантралюе па сутнасці адзін бізнесмен, гэта Алексей Алексій. Гэта бізнесовец санкцыйнага спісу, набліжаны да Александра Лукашэнкі. Менавіта яму належыць каля паловы тытунёвага рынку Беларусі. Забараніць выпуск піва і слабаалкагольных напояў у пластыкавых бутэльках аб'ёмам больш за літр. Законапраект пра гэта Міністэрства прыроды прапанавала для грамадскага абмеркавання. Чыноўнікі разлічваюць, што абмежаванне знізіць адкіды з пластыку і прастымулюе вытворцаў перайсці на шкляную тару. Змена тары прывядзе да падаражэння прадукцыі, што, на думку чыноўнікаў, можа скараціць спажыванне беларусамі алкаголю. Абмежаванне на пластыкавыя бутэлькі можа быць уведзенае ў 2023 годзе. А 17-й прадстаўлю гаспадарству навіны замежжа. Да сустрэчы.